Вось яна, вялізная глыба лёду. Казалася б, чаму нельга прыбраць з тэхнікай. Але прыйшоўшы крыху далей, мы бачым тую самую прычыну. Машына закапаная ў снезе. Менавіта за яе на гэты ўчастак не можа заехаць тэхніка. Ды хто ж павінен зрабіць першы крок урачысцы? Камунальнікі ці вадзіцель? Давайце разбірацца. У адпаведнасці з заканадаўствам усе гандлёвыя аб'екты павінны выконваць работы па расчыстцы ад снегу прылеглых тэрыторый, парковак, падыходаў і тратуараў. Гэта можна зрабіць або сваімі сіламі, або заключыць дагавор з выканаўцамі. Але працу ускладняе транспарт, які нядбайныя вадзіцелі пакідаюць зімаваць пад гурбамі снегу. Нават невялікая колькасць машын на паркоўцы не дае праходу спецтэхніцы. Падчас моцных снегападаў задзейнічана ўся магчымая гарадская спецтэхніка. Не толькі камунальнікаў, але і іншых прадпрыемстваў. Работы вядуцца кругласутачна і, як лічыцца ўладальніца бара Аліна Трацякова, расчышчаць снег павінны як гаспадары аб'ектаў, так і тэхніка камунальнікаў, бо зараз глыбы змёрзлыя і іх складана прыбраць лапатай. Дапамога будзе ў самы раз. Я как совладелец данного бара прочищаю собственными силами этот весь путь, собственно говоря, чтобы наши дорогие гости смогли пройти, в принципе, так. Першачарговая задача для камунальных службаў забяспечыць бесперабойную работу грамадскага транспарту. Штодня у вывазе і уборцы снегу на тэрыторыі Гомеля, уключаючы прыдамавыя тэрыторыі, задзейнічаны каля 60 адзінак тэхнікі і 300 чалавек. Снег вывозяць на 3 снегазвалкі, якія знаходзяцца за горадам. А вось забяспечыць праход да аптэк, крам і сацыяльных устаноў задача кіраўнікоў гэтых аб'ектаў. Па прагнозах сіноптыкаў, снегапады хутка спыняцца, але пацяпленне да плюсавых тэмператур у дзень пры начным мінусе можа прынесці новае выпрабаванне – паўсюдную галалёдзіцу.